Добрый вечар. Дайце-ка пагляджу. Усё, я ёсць. Добра. Сёння працягваем як? Гуляем у другую частку Сенуі. Я буду называць Сенуя, можа Hellblade. Таму што з назвай я толькі зараз заўважыў. Першая частка называлася Hellblade, Senua's Sacrifice. Але другая частка пачынаецца з падавалася бы Hellblade павінна быць галоўнай часткай, гэта пачатак і па тыпу Senua's Sacrifice гэта падназва гульні. Але другая частка пачынаецца з Senua's Saga Hellblade 2, то бок яно галоўная частка перанесена назад. Таму дзіўная рэч атрымліваецца. Вось. Для тых, хто не ведае, для кантэксту тых, хто не ведае, не гуляў, не глядзеў стрымы па першай частцы, гісторыя у першай частцы распавядала пра Сеную. Гэта у нас адбываюцца падзеі ў сярэдневекавым сеттынгу, звязаным з вікінгамі. Сама Сенуя не з'яўляецца вікінгам, яна з нейкіх плямёнаў германскіх, магчыма, я не ведаю дакладна. Гэта не ўдакладняецца, але падобнае на тое. І у яе псіхічнае расстройства, цэлы вораг іх. І яна скрозь іх, скрозь усе свае складанасці, унутраныя праблемы, у першай частцы яна спрабавала дамовіцца з Хэлай, каб яна вяртала, так, з-за таго, што ў яе псіхічнае расстройства, яна шмат чаго бачыць. Магчыма, гэта нічога не існуе, але мы не ведаем. Для яе, то бок мы заўсёды назіраем за сусветам, з боку Сенуі. Мы не ведаем, які сусвет, можа у ім ёсць магія, можа няма, можа ён рэальна, часткова магічны, можа не. Гэта не ўдакладняецца. Але гэта і не важна, таму што мы бачым з яе вачэй сусвет. І мы ўспрымаем, як яна. І вось гэта асноўнае ў гульні. Я вельмі рэкамендую, першай частцы гэта было вельмі важна, каб выкарыстоўваць навушнікі. Калі вы можаце, калі ласка выкарыстоўваць, таму што 3D адчуванне ад гукаў, якія будуць у яе галаве, гэта будзе амаль, па тыпу палова гульні. Вось, першая частка была вельмі сканцэнтравана на псіхічных расстройствах і праблеме увогуле. Гэта распавядалася хутчэй не як зусім гульня, а хутчэй як гісторыя яе і канцэнтравалася канкрэтна на адчуваннях чалавека з расстройствамі. Другая частка я не ведаю дакладна, але тут ужо ёсць грошы карпорацыі. Рабіла Ninja Theory і рабіла другую частку, ўжо рабілі на грошы Microsoft, што можа адзначаць нейкі ўплыў з іх боку. Так. Наконт... так, дзякую, Яшын, вітаю. Наконт саунда ёсць якая штука. У гульне ёсць рэжым стрымера, таму што тут ёсць ліцэнзіённая музыка. Хутчэй за ўсё, яна належыць гурту Heilung. Я рызыкну і паспрабую сёння пагуляць без рэжыма стрымера. Спадзяюся, мяне ні YouTube, ні Twitch не забаняць. Вось, моцна. Але, хутчэй за ўсё будзе проста папярэджванне. Паглядзім, як пройдзе. У Твічы, хутчэй за ўсё, проста будзе выразаны аўдыёдарожкі, таму, калі вы глядзіце і ў гульні дзесьці штосьці знікае. Напрыклад, калі вы глядзіце ў запісу на Твічы, то хутчэй за ўсё могуць быць часткі выпілены з гукам, там, дзе будзе ліцэнзіённая музыка. На Ютубе паглядзім. Забаніць, не забаніць, можа штосьці будзе, можа не. Я вельмі жадаю паслухаць арыгінальную музыку, як яна ёсць. Вось, і паглядзім. Я з таго, што гуляў я толькі ў першую частку, я не магу сказаць, што ў другой, і я не ведаю, у мяне аніякіх спойлераў з другой часткі пакуль няма. Ось, таму назіраем, як ёсць. Так, яно яшчэ будзе на ангельскай, на жаль, перакладу. Пачакайце-ка. Я зараз перезапущу. Не, гульня, спыніся. Давайце-ка хутенька пагляджу, можа ў гульні ёсць пераклады якія. Бо на ангельскай, калі ўсё будзе, гэта будзе даволі складана. Можа, мне трэба будзе зараз перезапусціць гульню, пачакайце-ка. Ці ёсць у яе... Украінская ёсць інтэрфейс і субтытры. А як мне іх уключыць? Так, налады. Субтитры. Текст. Не? Это ўсё кантрасты. Херня, это ўсё?
Не-не-не, давайте зараз вийду на десктоп хутенько. Спробую переключити мову. Ці тримається у мене. Бо у самой гуні я поки не бачив нічого такого на ладах. Так. Есть магчымасць кантраляваць мову звонку. Не бачу. Давайте-ка знову запущу. Я ще пошукаю на ладах. Hi, Best Kingdom. Welcome to the chat. Yeah, we're just starting. It's like the first playthrough. Trying to figure out how to switch the language settings so far. Так, пошукаю зараз. Переключу на українську. Геймплей тут есть, не? Не тое. Добре. Нічого тут не бачу. Input? Ні. Інтерфейс. Ось. Мова. Українська. Ось. Добре. Ага. Бо перакладаць размову будзе да халеры. Я не буду паспяваць з усім, што будзе адбывацца ў гульне, таму буду спадзявацца, што вы будзеце паспяваць чытаць субтытры. Ось, бо ў асноўным буду рэагаваць на тое, што адбываецца. Так, новую, калі ласка. Do I know you? It's been a long time. She made a promise to the one she loved, dead now, but no less. A promise. Not one soul more would suffer as he had. She carries him in her heart. His death, his life, will drive her on. She will forge a purpose from his death, make meaning from the pain. And then the Northmen came again to our land, stripping us of our names, our lives, of everything that makes us who we are, beating and binding, taking us as slaves. These Northmen sail under a blood-red sign. One among them they call Master. Senua will follow that sign. She let herself be taken, dragged in chains to their ships, so she can trace the poison to its source, find the heart, and cut it out. Stop the slavers, keep her promise. Plans can drift off course. It begins as it ends. Alone, in the dark. Who is he? Get off! Get me strangling to
Get off me now. Get off me. Go. Okay. Moment. Look up. Calm. Light. Go. Beauty. Go towards. Where is he? Lost you. Find light. Someone. She's lost. She's lost. She's lost. It's coming. Дайте я крыху одну штуку зраблю. 10 субтитры. Ці ёсць памер. Давайте трошки больш зробім, бо мне падаецца на маленькіх маніторах будзе не вельмі бачна. Я вот на самую максімальную закіну. Это першае. Так? Захавалася. Што там яшчэ? Напрамак. Не, напрамак нам не патрэбны. Што я яшчэ хацеў дадаць? Ну, зараз ужо паузу зрабіў. Першая частка была выключна пра Сеную і яе асабісты ўнутраны сусвет. Тут жа мы ўжо адразу нам накідалі персанажаў, якія навокал яе. Мне цікава, як гэта будзе далей распаўсюджвацца, бо мы літаральна не бачылі ні адну жывую істоту, якую мы ўпэўнены былі бы, ці гэта не прывідзелася Сенуі, ці яна рэальна, ці не. Такого просто няма. Поехали. She will survive. She will survive. Come on, get up. Get up, quick. She's too weak. Please choose me dead. You let him die. You let him die like this. Don't look anymore. No. No. So close. Even when you're pulled by forces dim and vast, fate can stop you cold. A dream has foundered with the shore. She must find a new light to steer by. Find the next sign. Я так розумію. Я вже у геймплею. Too cold. Let's climb. Don't think about the pain. Use your mind. You are a warrior. A weak warrior. Што для тых, хто можа не сачыў за усёй катсцэнай. Яна збіраецца зараз... О, там чалавек. Зноў голос яе таты. This dark land, it pushes back. She's so far from home, from all she's ever known, half drowned, lost in a world still clouded to her eyes. But she won't yield. She must fight on, as she always has. Remember, we've been to hell before. Яна дагэтуль яе мэта гэта знішчыць майстра, не майстра, а галоўнага сярод вікінгаў. Яна проста называе іх норсменаў. Людей з поўначы. Climb, Senua. Climb. Climb. She's hurt. So tired. She's going to fall. No. Careful, Senua. Come on. Climb. Come on. Don't listen to anybody. Don't listen to Listen to your mind. Coward! Why have we come here? Stupid! Come on, climb! She's too exhausted. Too exhausted. It's too much. Don't look down. Don't let the fear get to you. Listen. What's that?
саунд-дизайн аж мурэць. Я просто увесь гэты час мне не даюць перадыху нават ні на хвіліначку, я нават і слова уставіць не магу. She cannot falter. The voices draw her onward. The ones who didn't live. The ones she could not save. She can hear them calling. Lives stolen by the Northmen. She carries them Гэта with Эргана. her always. Мы толькі ў самым пачатку. Яна зараз гэта разам мы без галавы так. Яна ж Exhausted. адпусціла нарэшце свайго каханага. Зараз яна наступны квест, у чым яна накіроўвалася. Так мне настолькі перашкаджаюць галасы, што мне лепей спыніцца і пагаварыць. Яна зараз у квесце, яе галоўная мэта знішчыць галоўнага сярод вікінгаў. Вікінгаў, карацей. Яны называюцца тут норсмены, людзі з поўначы. І гэта мае сэнс у кантэксце. Вось, варягі. Яна збіраецца знішчыць самого галоўнага з іх. І яна дала сябе ўзяць у палон сярод гэтых рабоў, і яны плылі кудысьці вось да галоўнага. Але карабель разбіўся, і зараз мы знаходзімся вось тут на беразе дзесьці сярод вады. Зараз я голову забраць сябе, паглядзім. Але гэта абяцанне, каб, я так разумею, гэта сэнс у помсце за Дылана першай часткі. To carry on. All this cold. This death. Stupid Crow. Why did we come here? She's stupid. Stupid Crow. Ready. You're too weak. Ready. You should not have come here, child. Your hopes were always doomed to fail. All this way. Так, Just знову to татка. die among strangers. У першай частцы тата быў галоўнай прычынай яе стану баў. Так, я зараз, літаральна настолькі захапляе мяне саунд-дызайнам, што мне складана гаварыць. Дык вось, яе тата быў галоўнай прычынай, чаму яе стан. Яна унаследавала свой стан псіхалагічна ад маткі, але ён яшчэ быў не той, каб благі. Яе тата зруйнаваў літаральна псіхалогію, усю псіхіку поўнасцю знішчыў ужо да канца, бо ён называў унутры тое, што ўнутры яе праклёнам і цемрай, і ён забіў зараз. Добра, калі спойлеры для першай часткі, будьце асцярожны, бо іх тут будзе да халеры. Вось, ён забіў яе маці, спаліў жывою яшчэ, і яшчэ спрабаваў ён садзіў яе ў нейкую яму, у якой спрабаваў пазбавіць яе ад гэтай цемры, як ад заклёна. І вось яго голас пераўтвораны застаўся ў яе галаве. Гэта адначасова яе тата і такое абстрактная істота, якая паказвае ўсю глыбіню яе псіхоза. I am always here. I won't listen to you. Her voice thought she'd left it in the past. Her father. He clouds her mind with fear, but she won't stop. Дзе мы? Stronger forces drive her on. Дык бацька, я так разумею, памёр. Калі напалі вікінгі, бацьку забілі. Але яна помсту хутчэй за ўсё накіроўвае на вікінгаў з-за таго, што гэта яны забілі Дылана, а не бацька. Someone
Listen, she needs you. She needs help. She needs you to go to her quickly. She's dying. Чисти оттуда. That shit is pathetic. She needs you. Откопать и открутить, ну, только для особистого задовольнения. Get across to the other side. Ось тут разбіўся гэты карабель. Careful, it's careful. So easy to slip. Look down. Don't listen to him. The ocean wants you back. You don't listen to him. There. A symbol. What does it mean? The slavers. This is the right way. The signs are leading me. They brought me here. She knows that all through this world there are signs and symbols waiting to be discovered. The meaning is there. If only you can find it. А дзе я холст шоу? Ён павінен быць дзесьці ўжо тут. Яшчэ адзін мёртвы з гэтых работаргоўцаў, я так разумею. Так, у іх ёсць татуіроўкі на ўсіх. На гэтым ужо, калі нават і была татуіроўка, яе не бачна. There. A symbol. What does it mean? If you want to know, you need to focus. You know, Do not forget my stories, Senua. I am with you still. Out of hell you have come, and now find yourself in Midgard, the world of men. Не магу далёка даходзіць. Усё, яно адзначылася. Добра, ідзём далей. Я вяртаўся до сябар з першай часткі, Друд. А Друд яна даведалася шмат чаго пра вікінгаў і пра рэлігію ўвогуле вікінгаў. They will kill you this time. like О, у мяне няма ж зброі. you were too weak to help. Follow him. Be ready to fight. She is a warrior. A warrior with no sword. No weapon. Так, у мяне Here ніякай. with nothing. What good are you to anyone with no weapon? Магу неяк Kill you. схавацца. Не, у мяне нават няма такога. Добра, давайте шукаць зброю нейкую. Ён падымаецца ўверх. Вось ідзе. Хоць што-небудзь. Там гарыць агонь, то бок яны лагерам там хутчэй за ўсё стаяць. Магчыма, гэта ён перажыў карабель. Крушэнне. Stop. Don't let him see. Be careful. Дзе, як мне схавацца? Оп. Don't just watch this happen. Do something. Калі мы паспеем, мы можам выхваціць адзін з мячэй. Оу, Why didn't you stop it? Too weak. мы не паспелі. He is right. They were survivors. I need to help the other slaves. You let her die. Так. Я бачу у далечыні нейкі карабель. Бачыце? Альбо нешта такое, можа перадка выглядае як нос карабля. Больш нічога. Гэта дакладны лагер для работаргоўцаў. Зброя нават і не блізка. Так, далей можа нешта. Хоць нейкі арыентыр. Бо што мы шукаем? Мы зараз шукаем, можа, нейкіх рабоў, якіх можна яшчэ выратаваць. У ідэале зброю нейкую. Але сяно дастаткова стомленая, каб проста не складаненька. Remember why we came here. She came here for a reason. And now she doesn't know what to do.
You don't know where you're going. Your plan is in pieces. She is lost. You're lost. The enslaver, the master, is gone. I have to help You them. thought you could stop this, but you have lost your mark. The sea tore him away, just like your hopes. You don't need to listen to him. You know this now. Listen to us. You know better. Find the survivor. He is trying to trick you. We need to help the survivors. Быццам бы голос ёсць, але я не ўпэўнены ён у маёй галаве, альбо ён дзесьці тут недалёка. Голос чалавека. Ён крычаў. Так, але яны ўпалі дзесьці тут. Магчыма, я магу з іх цела падабраць. Там павінна быць 2 мяча, там чалавек напаў на You яго. want to save them. They're already dead. The lost ones. Don't listen to him. Listen to us, not him. You're a liar! Вось яна. Так, але ж дзе іх меч? Можа ён упаў далей? Так. Не, ніякага мяча не бачна. Куды яны маглі падзецца? Find a way out. Get to the sea. Find your way back to the sea. That is where they need your help. But you can never escape. She will never escape. Get out of here. I have to find a way out of here. You are lost She too. must find a way out. How can the lost find anyone? Listen, don't listen. You failed them. Don't listen to him. They are dead, like your mother. Shut up! Like you Shut love. up! Stop it! Нас зусім заблукалі. О, Can't you hear them, Senua? бачна Can't пруса. you hear their scream? I can hear them. Оу. Окей. What's happening? You know that's a Focus. They are suffering, but I set them free. symbol. You need to find it. It's here. Somewhere. Так, зноў жа шукаць сімвал, як і ў папярэдняй частцы. Your sense when you were close. The signs are here. Гэта сімвал работорговцаў. Tell her she doesn't. She You It's there. don't Focus. know I found it. how deep this darkness goes. Yes, you've done it. You completed the symbol. What now? You must go back to the cave. She must go back. Behind the symbol is the source of the darkness. You need to understand it. Uncover the darkness, Senua. This is why you have come. I need to find the source of all this. I promised. Оу. А чаму я чую? The dead are here. Can you hear them, Senua? They follow us, Senua. Choking, gasping, struggling. You couldn't save them, but you can save the survivors. Don't listen to the dead. Just move onwards. Find the survivors. Я чую галасы, можа тут мне пашчасціць з мячом. Так, пачакайце, гэта не наш карабель, гэта іншы, але мы плылі ў цэлай групе такіх караблёў. Так. Хто не выжыў. Але тут ужо плюс-мінус. What have you done? Please help! Anyone help! Help! So many dead. There's nothing you can do. Do you see the bodies, Senua? The sea throws them up to show you how you lost.
Look at them, Senua. The faces of the ones you failed. Look, wait, look. Some of Gdzie? them, they survived. Gdzie? They tried to. They were wounded. They were scared, but alive. You can find them. They need you. Help them. Help them. Oh no. За гэтымі ценямі, я так розумію. Find somewhere to hide. Гэта памёрлая, так. Гэта іх вобразы і той, як яна, ну, уяўляе сабе, як яны маглі выбрацца. Для яе гэта рэальна, ну, яна ўспрымае свае магчымасці як магчымасць бачыць мір, сусвет мёртвых. Watch out! Don't let them capture you again. Are you going to let them kill you? Come on, this way. Don't die now. Yes, you will. Use your rage. You do not deserve to die here, Senua. Так, але ён быў толькі адзін. Ён чуў, як мы падыходзілі. Ён паспеў схавацца. Coming for you. The Northmen. Remember what they did to Dillion. What are you waiting for? Attack, Senua. Я зразумеў, туторыял паехаў. У першай частцы ніякага туторыяла, адразу на табе. She is the better warrior. Ready to fight the slavers. They're monsters. Why have you killed us? Але ўсё роўна Сенуя вельмі неўстойліва рухаецца, яна ёй вельмі складана. Call him! Let him go! Don't defeat him. We cannot fight. It has to be you. You. Don't let him die here. Make him pay! She has to survive. You must. You have to survive for us. You made a promise. Я чую яшчэ крыкі адтуль. Оу. You've lost another one. Could you? All of this death because of you want to fight. Your wound, everything you touch dies. You are cursed. It is you bringing your darkness here. Your rot. Why did you bring your curse here? Do something. Do something. Do something here. Yes. Yes. Keep going. Don't stop. Escape it. Yes. Out of his way. Yes. Stronger. Yes. Кабзда, такія дабіванні. The boat. The boat. Так, нехто паднув лодкою. Hold on. Quick, come. How many can she save?
stupid girl. She was wrong. You thought they were real. Did you really? You don't know. She never knows. Pathetic. Idiots. Stupid, stupid. She thought she could be the hero, but everyone is dead. No one left to save. You left it too late. Could have saved them. But you didn't. Интересно, тут куди що робити? Мне... Я не упевнений. А, ось. Знайшов. Я начул голоси отсюда, але я не магчыма, яны былі нереальнымі. Saved us, but you didn't. Leave us here. Follow you. To join me. Your lover, they kill. So many more will die. Бзда. You hold your breath until you come. Then you gasp and the water rushes in. The pain in your chest. It's very... It's Death with you, Senua. Капец. Так, мы тут не пройдем. О, холера. Ау. Ай-яй-яй, не-не-не, отчепись от меня. Перший час це було ідеальне парирування. Тут я поки навіть такого не бачу.
Галасы не падказваюць пакуль не. Але дагэтуль яны падказвалі толькі калі быў у небяспецы, калі нехта ззаду на мяне спрабаваў напасці. Яны маглі падказваць падчас бойкі, але так абмежавана. І потым пад канец гульні яны яшчэ і перашкаджалі наадварот. Яны гаворылі аб небяспекі, якой няма, не існуе. Зараз жа пакуль не вельмі зразумела я. Тут ёсць кіраванне трошкі. Взаимодействие, хуткая атака, так, ухилиться. Ну, я не ведаю, есть блок и парирование на ту ж кнопку, але пакуль я не разумею тайминга яго зусім. Можа, яно недоступно пакуль туториал сам пачаткова. Гэта капітан корабля, на якому яна была. The enslaver. Don't kill him. What are you going to do with that sword, girl? He looks ready for you. He is ready to fight. You're ready. We will end this. You're fucking dead. Beat him! Stop thinking and feel it! Yes, Simon. Oh, you think this is the end? Stupid! Playing with you. Fight forever! Мне падабаецца, ён блокуе не проста абстрактна, а літаральна ў тым месцы, дзе я збіраюся біць. Калі вы заўважыце анімацыю, як ён блокуе. Бачыце? Усе ўдары, з якого боку я бы не біў, How to hit him. і уклоняецца таксама пад ачмурыць. Кайфуе гэтая анімацыя. Прайграваць магчыма не ўсё, толькі асабістыя атакі. Яны беленькія літаральна перад самым ударам. І толькі вось на іх магчыма. You fought well. I'll give you that. But it's over now. Get up! You have more to realize. Come on then! Ау. If he wanted to. Useless! Do you feel it? І яна таксама блокуе, толькі ў тым баку, дзе адкуль ён б'е. Анчмурэнная анімацыя. Stay down! No! Resist them. I want you still!
Ау. Fight me! А, It's easy for him. Be better. Yes, you hit him. Get up. Don't be a coward. You have to find your way. He thinks you live. In doing so, you have to move. To kill you. You ready to fight? Grab it! Die, everyone dies. He took their lives. Master! Again. What are you waiting for? Wait! Do it now. You can't kill him! Stop! The dark If you're going to kill me, just do it. takes over everyone. But you need him. You need him to show. He knows everything. He knows this island. No. He knows. He can show you the path. You're gonna take me where I need to go. Yes, Yes. He will take you. He will show you. he has to. He will help you. You have spared him, and now he will take you where you need to go. You can do Where you come from. Where you take the slaves. I can't walk. How do you expect me to take you anywhere? His pain doesn't matter. Make him walk. You'll walk. She has to save them. You have to. There is no other way. It's why we have come here. I'm not leaving until I get what I came for. You made a promise. She made a promise. He promised. I made a promise. She knew the path would open to her. A blood-carved stave, a soul sea falling, a too familiar darkness, an endless night. He is the next sign. You can see it. Do you remember it? She knows that suffering, That feeling. poisoning her mind with fear, That rot. covers him now. Covers him. Do you see it, Senua? She Do sees you see the darkness? She feels it. The faces of fear and suffering. You can see it. the sign. What does it mean? That sign. What is it? You need to understand. You need to understand. Answer. It is my father, Sigil. His father, Your father. The Gothi. monster. He's here. Look at him. No, The shadow. but of this his- place is his. The people here are weak. They would not survive without his help. You have Like you. Does she? Enough! He's wounded. He won't try anything. You have to keep your eyes on him. Так, я зараз крышечку припинюся. Літеральна хвилиночка перапынка і вяртаюся до вас. Ранікала уцягала цяпер цэлага мужика. Ну, другая частка ўсё тое ж самае, толькі больш класічны працяг. Зараз буду.
Я тут. Протягуємо. We should have thrown you overboard. Буде вийобуватися, заб'єм. Wish you had drowned like the others. Just wait till I get free. Лягте місце. Я бачу мертве тіло, мені подається, справа. You seriously think Весь скот you'll забили. survive here? You don't know this place. He is evil. He knows this place. She shouldn't trust him. So quiet. No here. further. Something's wrong. What happened here? It smells of death. He doesn't want The to. settlement has fallen to the Draegar. Oiga, There is nothing but death beyond those gates. I don't want to see what's in there. Did you hear it? Did you hear it? Don't listen. Someone is suffering. Help me. You need to go inside. You need to help them. Someone needs your help. Everyone is dead in there. Everyone. Help us. Do you want to join them? You came here to help. Let's go. Listen to yourself. What is beyond there is too dark. We are leaving. Now. don't give me orders, slaver. We'll find another way in. You need to find them. Move quickly. Пойдемо поспробуємо справа, може зайти. Там ось мосток бачно. I will take you to my people, like I said. He has Not a into plan. this settlement. You have no idea what you're walking into. He wants you to doubt. Just turn around. No, we can't leave. Легко обходить, я ще нормально. Tell him you hear things. Do you remember the screams? He wouldn't understand. I can't. Damn you. Why won't you listen to reason? I thought your father protected these people. He does. Did. You can't protect people from their own stupidity. It looks like they let their guard down. They brought this on themselves. These Draegar. What are they? What is this evil he understands that we do not? The Draegar. Перед могильником зараз ідемо. Драугры. Але ж ці гэта не значыць, што ўсё ж такі ёсць нейкія міфічныя істоты ў гэтым сусвеце, якія існуюць не толькі ў главе ў Сенуі. The mounds of earth. You see these graves? This is how we honor our dead. There will be no one to bury you. These graves are new. So many bodies. So much death. Something's happened here. You haven't honored these graves. What happened? I told you. Draegar. Draegar. Who are they? They won't just kill you. Are they from this world or another It is far worse. It is what they do after. They... Will kill you. They will kill us. You still have a chance to save your life if you stop now. You must trust yourself and listen to your own mind. Is it my life you're trying to save? He is scared. Why? Why is he scared? He knows what they are capable of. Draegar. Why would you bring him with you? Are you sure you want to? She has to leave him here. He will be a burden to you. But what if he escapes? What are you going to do, Senwa? What are you going to do? Decide.
I need to find out what it is. They're dead. You're mad. She's not mad. He doesn't see the signs. Don't make sense. Stupid! He doesn't. You're mad. He doesn't know. He doesn't see the signs. There is no way. I am going in there. Look at him. Look at him. Wounded. Defeated. But you need him. No, you're not. Rage. But we need him alive. He will try to escape. She has. Go on then. Do it. Don't let the rage get the better of you. The rage is coming. Just moments ago, he tried to kill you. You shouldn't have saved him. This was a mistake. Senwa, he enslaves people. How does it feel to be the one bound and helpless, waiting to die? When this heals, I will kill you. Mad woman. For that, you'll need to stay alive. We must discover what is happening. What evil Приємний is хлопець. Заб'ємо, як тільки буде можливість. What happened here? Ого. Everybody has died. All the people butchered. Dead bodies everywhere. It's happening. Окей. This is like what happened to your village. Те ж саме, што адбылося To us. у нас. Do you? Але ж ці гэта не работарговцы зрабілі, не вікінгі? The Northmen raided your village. They enslaved people. They took Dillion, your beloved Dillion. They killed him, Senwa. He died because of them. Do you remember? Може яшчэ штось They ёсць? took him from you, your Dillion. They killed him. Яшчэ там ось ёсць будынак, той можна прайсці. Я вас спрабую зразумець. Я думаў, што яна зараз на шляху да гэтых самых. Яна спрабавала выратаваць людзей ад работарговцаў, але я так разумею, што магчыма, у нас гаворка ідзе пра розныя кланы норсманаў, ну то бок вікінгаў. Бо работарговцы не забівалі усіх, але ж чакайце-ка, я зараз пакрыху пачынаю можа разумець. Можа вось гэты хлопец, які з намі работарговец, ён ўсё ж такі з вікінгаў, але ёсць нейкія адбітыя зусім, якія забіваюць усіх. І вось работарговец, я галасы пытаюць, каб я не глядзеў, каб мы маглі, ну, можа пра звычайных, ну, вось такіх работарговцаў гаварыў, як ён, Друз, вось наш сябар шаман, па тыпу таго, ён загінуў, ну, даўно ўжо загінуў, але ён час часу яшчэ гаворыць у нашай галаве. Пакуль не вельмі разумею, можа я нешта наблытаю, ну, можа далей па кантэксту мне распавядуць. Я проста думаў, што гэта адна і тая ж групоўка. Але выглядае так, быццам бы што не. О, пачакайце-ка, я туды у хату твою магу зайсці. Да, магу я збегчы назад? Паглядзець. Просто жадаю паглядзець у іншую хату. Bodies everywhere. It's too much. Забітыя людзі проста. Who did this and why? Оу. Everywhere bodies. Covered in blood. The blood. Don't think that. Я не ведаю, што я жадаю ўбачыць у хатах. Тут есть проход.
О, It's already happened. It's in the past. It's too late. There's nothing you can do. You are letting the past control you. ми чуємо голоси з минулого. Не зачинено. Добре. І тут нема нічого. А бзда тут. О, It's happening again. It's him. There. He is dying again. Dying right before your eyes, just like before. No, this cannot happen again. You couldn't do anything. We have to stop it happening. Добре. Face it. You need to face it. Focus. You need to look at it. Поглядите на небеса. У небесах буцім би як шкляне небеса стали. Бачите? All of them. All of them. Look for the signs. You will find your deepest, darkest memories. Be careful with the past. She's getting closer. Yes, she can feel it. Face your fear. Focus. You found the first part, yes. 2 more to go. 2 more. Only 2. This place will worm its way into your mind. It will suck you back into the past and hold you there. Somewhere around here. Look. She can feel it. Look closer. You need to find another She angle. needs to find another angle. Another way of looking. Пробую знайти. What happened here? Hold your breath. The air smells thick with The disease. stench of it. О, я тільки зараз побачив проход, який заблокований. Він заблокований фігурами людей і ще древляними нічим. Дошками ніякими. She can't forget. You can never forget. That memory lurks. If you face it, the past will free you. Yes, getting closer. She can feel it. Focus. Go through it to the other side. Focus. She needs your help. Go. Galena? Galena, where is she? Say Galena? the mother. Past will always find her. I warn you. You are back there now. In the worst time of your life. Где може бути ще один? Могу я просто з іншого боку на це все поглядіти? Чи все ні? Ось там бачно. За домом. Ось гэта. No. Don't listen. No, it's too much. Магчыма, зараз праз хату неяк? Не, аж не адчыніцца таго, што нічога не змянілася. Так, а ці магу я забрацца ўверх туды? Up there. There. How will she get up there? Oh, she can't find a path. You have to find a way Злева? There must be a way. Так, тут унутр хаты не зайсці. Так, можна выйсці цалкам. Face it. Focus. Ще не хапає. А, ні. Хапає. You know what's coming.
You have come so far. This is the hardest part. You think you understand? You will never understand. Where are we now? Where are you? What's that? You recognize this place? No. Senua, it's home. Mommy. Senua, well, you've come home. It's your mother. Senua. Come in. Can you hear us? It's Kalina. She's singing. It wasn't all bad, was it? That voice. Remember? Beautiful voice. The mirror, Senua. It will help you fight your memories. You have to take it. Keep it with you. Люстерка, якою було у нас у перший час, це. Але я думав, яно. Наше його не було. My mirror. It will help you get through this. It will. Listen, The burning. Do you remember me, Senua? they are coming. Smoke. I bet you really saw it. The Northmen are coming. They are coming for you. Remember what they did to you. How your village burned. Use the mirror. Focus. Так, яны выглядаюць нават па-іншаму. Рыбатаргоўцы і тыя, хто знішчылі вёску, гэта розныя людзі. It's ready. I know this place. Месца? She drowned in the past. All that she lost, tearing at her with dead hands and eyes of fire. Her village, just cinders now. The past is never past. It's not really happening. It can't hurt you anymore. You've already seen this. He's not suffering anymore. Оу. Это ось як я знайшла Деліана. Her father. Simba. Did you think you could escape your past, Senua? You tried to run, didn't you? She can't forget. You can never forget. You thought you got away. No, You thought you left it behind in hell. Dillian. Dillian, you're Dillian. You're lovely, Dillian. But you will never be free of His this, pain. His suffering. however far you go. It will hold you forever in darkness. The only way. Take your darkness with you. It's yours. Be in control of
drives me forward. She cannot forget. It's a promise. Not a prison. Keep it close. Don't let the past stop you. Don't let it drag you down. Your destiny awaits. Look up. Окей. Яна згадала, як вона знайшла Диліана, свого коханого, коли побачила ось це тіло. The worst pain, the cruelest blows, they make us who we are. Do you see that? She does. She won't lose them again, her mother, her lover. She won't forget. She won't let them slip from her. Like light fading as eyes close. She will hold them. А де тут хата зачинена, так, я тут зайти не можу. Это навіть не уваход. Я бачу огні десь далеко. Ось там. Магчыма, гэтая група пайшла тым шляхом. Я тут обысці не могу. А дзе я могу прайсці? Пролезть тут просто так не атрымаецца. І тых, хто абараняліся, не абараняліся і тут нават. Я не разумею. Нема нічого. It's hanging from a Like a cow. What could do this? Там ось праз верх теоретично можна було б. Праз дах пролезть, але як? Як я можу залізти? Не розумію. А, не, вось, я не побачив, що гэта все ж таки уваход. Skulls. What do you Оу. think you're doing, Senua? Але гэта She черепи. needs to understand. They will do this to you. She needs to understand what they're doing and why. Хто бы тут не быў, яны падвесілі яшчэ і чэрапы. Але ж гэта не мае ніякага сэнсу. Чэрапы і косткі гэта яны выглядаюць так, быццам бы ім шмат часу. Не выглядае так, быццам бы, што гэтая групоўка, ну, займалася вось збіраннем гэтых чэрапоў. Пад'ём вверх. I Что think такое, некий it's алтарь? their goddess, Freya. Yes. Фрея. It was Freya. No. What have they done to her? What is that? Гэта належала ўсё ж такі, я не ведаю, хто тыя, хто напалі на іх, ну, драугры будзем называць іх так. Але яны дакладна не гэтай самай, можа не вікінгі, можа хтосьці яшчэ, я не ведаю. The light. Go towards the light. It is terrifying, but somehow Let it draw you in. beautiful. Навошта тут пад'ём? Він просто існує тут? Сабе і не ведаю навошта. Окей. Я не упэўнены, я не магу зразумець сувязі. Выглядае так, быццам бы, ну, ёсць нейкая групоўка, але ж яны алтар разбураны, але часткова. Паглядзіце, ён так-то не вельмі крануты. Ці яны адной рэлігіі, ці не. What was that?
О, Focus, Senua. Focus. So beautiful. They're moving. Moving, о, transforming. Where will it take you? Where? цікаво. Ну, давайте зайдем. Look, life. Focus, Senua. In all the places of the earth, they know that the gods and spirits affect man's path. All the misfortune that befalls man lies at their feet. If you have eyes to see, you see their presence and their power. Keep your eyes open, traveler, and you might see their faces. Окей. In all the places of the earth, they А, know знову that я the пішов. gods and spirits affect Добре, цікаво. Тут є ще додатково ніякі місця, але я не зовсім розумію, як вони зв'язані з історією. І хто, що це за голос незнайомий. Так, ну тут кого не бачно. І назад. Ці могу я трапить? Так, могу сюди сходити. Это вось гэтае месца, якое я абышоў. Але тут сюды можна хадзіць, цікава. Ёсць дзеля чаго. Яшчэ одна гісторыя друта. Я прапусціў одну. Бачце, ўжо трэця адразу. A nearby farm was plagued by hauntings. A shepherd called Glamour was killed by some evil force, found dead in the snow, bloated and black. His body could not be taken to burial because he was held fast to the ground. So it was left. 3 days after his death, the body was missing. Окей. Зараз я не ўпэўнены, верніш, не зусім дагэтуль ён друт распавядаў нейкія байкі вікінгскія, ну, то бок пра багоў, гэта ўсё. Зараз нешта яшчэ такое больш блізкае да зямлі. Там ось яшчэ будынак стаіць удалечыні. Не пэўнены, што да яго можна трапіць. That scream. That voice. Something dark, Senua. You need to go up there. Don't let them see you coming. You need to find out. Don't let the monsters find You you. can do this, Senua. Яны зрабілі цэлы шлях, як рытуал нейкі. Цэлы шлях з She адрэзаных knows what it's like to fear. рук As a child, scared і of the чарапоў. night, her mother's soft voice calmed her. But now, she's alone. And there's more to fear than just the darkness. There are ghosts that walk in the noonday sun. Monsters that climb out from under the bed. Some shadows can't just be dispelled with light. Some shadows don't want to scare you. They want your blood, your flesh, your life. But the voices are calling. Это не падобна на всю астатнюю вёску. Гэта дакладна рабілі вось тыя, хто прыйшоў. They're calling. Something is drawing you in. Keep moving towards it. The glow of the light. Go quietly. Slowly. Il Toiga. What does that mean? What does that mean? It's terrifying. So beautiful. You can't sense the evil here. It's in the air. Listen. What are they doing? Torture. They will kill you. They will kill us.
can barely move, she can barely walk. Stop shaking. What can you see? Moving. Control your fear. Control it. You can do this. Follow them. The light is so enticing. We want to keep moving towards it. We'll lead you to where you need to be. No, she can't get in here. Find another way. You can do this. It's easy to turn back, turn away, when every nerve is screaming with fear. Be safe, be quiet, run and hide, run away. But to turn back is to lose yourself, lose your way, defeated and dead-eyed. And the path ahead is clear, soaked in blood and bile, but beacon bright and clear. Гэта групоўка дакладней выглядае, як і тыя, хто напалі на вёску нашую. Maybe this time she can't. І таксама у яе ўяўленні яны выглядаюць як хутчэй рэальна, а нейкія магічныя істоты. So many voices. What is this place? So loud. What if this fear is worth listening to? You can feel it, that voice. Summoning you. That voice. Было вялікае паселішча іх. The smell is rotten. Look. I journey to these darkest lands to heal those overcome by fear and hate. However dark it seemed, I always found a ray of light. In this wretched land, by far the darkest of them all, it seemed the shadow would never lift. But I knew I would find my light. Who is he? He knows her. He feels us. Reaching out to us in the dark. You have to help him, Senua. This is our quest. This is our destiny. Our mission. Senua, would you give your life for these outsiders? In my darkest hour, it was an outsider who saved me. Вау, який кадр. This man, his kin killed yours. You should want his blood. Я покраху To розумію. give him aid. Oh, you have lost your way. Калі ўжо давяраць ценям, ну, з голас у галаве, то атрымліваецца, што мы прыйшлі рэальна сапраўды мы прыйшлі за тымі, хто забілі нашу вёску. І вось яна прыйшла па іх, але на іх напалі яшчэ нехта. І рытуальна вось забіваюць іх. Вось яна зараз пабачыла якога-то чалавека, і чамусьці галасы ў галаве сказалі, што па тыпу вось яго нам дакладна патрэбна ратаваць. Ну, ён такі сабе задарацыя згодная. Чый гэта голас? Гэта голас таты. Гэта яшчэ з першай часткі. Гэта голас усяго негатыўнага, што бачыць, скажем так, гэта голас, які гаворыць ёй, што яна нічога не зможа зрабіць. Па тыпу самыя негатыўныя, змрочныя яе, вось, спыняючыя яе рэчы, гэты голас ёй перашкаджае на працягу ўсёй гісторыі. Калі яна любую памылку робіць, альбо нават не вельмі памылку, гэты голас прачынаецца і пачынае давіць на яе. Вось. І вось зараз яна бачыць
неабходнасць выратаваць гэтага чалавека, нягледзячы на тое, што ён яе вораг, выратаваць вось гэтых, не ведаю, культыстаў. У яе быў херовы тата, згодны на 100%. Так, тата ў яе спаліў яе маці. І трымаў яе ў ямах, каб пазбавіць яе ад цемры, як ён яе называў. Але гэтая цемра, гэта літаральна проста псіхічнае захворванне. Down there. I can't look. Horrible. It's too much. What are they doing to her? Dragging her away. Taking her. No, don't. Драугры просто племя канібалаў, так, выглядае пакуль што так. Destroy you from them. Don't let them see you yet. It's not time. You have to get out. Get out of here now. Get out. It's not too late to turn back. You can always turn back. І вітаю до нас, Кэтніп Конторта. Кэтніп, вибач, Контортом. Вітаю у нашай суполцы. Так. Можна пайсці ўверх, можна пайсці далей вось праз гэтыя чэрапы, якія яны сабралі. Да хальдеры ж яны чэрапоў сабралі. Давайте падымемся ўверх, паглядзім адтуль. Драугры тыпу зомбі. Так. Але мы зараз знаходзімся на тэрыторыі уяўлення ўсіну і рэальнасць. Ну, то бок гэта... Мы можам сустрэць любую пачвару, любую, літаральна, таму што яна можа яе ўявіць сабе. І для нас гэта будзе увогуле даволі рэальны вораг. Вось, і драуграў яна вельмі рэальна ўспрымае. А вось, успамін яшчэ. The Skalds tell how the revenant glamour roamed the settlements, terrifying all those who lived there. Each one he killed, in turn, rose to walk beside him. Thus, evil begets evil. But the man Grettir was proud and overbearing, and thought the Droigar no match for his strength. Гэтым кончваецца гісторыя Друта. Драугры атрымліваецца, што той чалавек, за кім мы прыйшлі, там сын нейкага галоўнага па тыпу работаргоўца, ён лічыць іх за драуграў, ён назваў іх драуграмі. І для Сенуі гэта яны рэальна як такі, як зомбі полуістоты. Там, калі прыглядзецца, зараз хутчэй за ўсё будзем бліжэй бачыць, у іх там як паловы галавы не хапае, вось гэта ўсё. Для яе яны рэальна як зомбі. Але гэта, паглядзячы на ўсё, гэта племя канібалаў. Нейкае. What's that shadow? What are they doing? Butchering her. Slaughtering her. You thought it couldn't get any worse. How could you make them stop? What are they? It's too much. What are they? It's just too much. They're not human. They can't be. They're monsters. A rite of blood and fire. You will never understand this power. Something is coming. Як він зайнятий своїми справами занадто. I don't want to go down there. You have to. She has no choice. There's no other path. But you will drown in the blood. Blood and bones and bodies. Blood and bones and bodies. We can't stand it anymore. Can't. Shh, don't. No, don't. A cell. What's that? They're all around. Screaming, the screaming. It's too much.
the bones. The sound of bones creaking, snapping. Close your eyes. Flesh. The sound is worse. The murder happening above your head. It's too much. I can't move. She can't move. Keep moving. She has to keep moving. Don't stop. A powinny być potrzebnego boku. Whose voice cuts through the chaos. He is her next sign, the next step on her path. She will bathe in blood, her sword will sing, and she will free him. He'll die trying. She has us! She's fighting back! Come on, fight! I will be alive! You can see the pulse, you can feel it. They are fast, but you know what they are like to do. Predictable. Which one is worse? Te kontekstne dobiwanie просто очмуренное. Ау. Вось на гэтым моманце, магчыма, у мяне воды і парэжуцца, бо пайшла музыка Хэйлун. Воу. So easy for them. Я не упевнений, адкуль з якого племені. Адкуль докладно я прочитав Кентин Конторта. Я не упевнений, з якого племені конкретно Сена. Мені подається, вона увогуле з германських племен, бо вона говорить про усіх вікінгів, як про людей з севера. Як гэта літаральна нейкія прышельцы з далёкіх зямель, якія прыплылі. Яна нічога не ведае пра багоў, вікінгаў, нічога такога. Бок яна можа дзесьці з... Я з кем-то, короче, набойся, а то мяне забудзе. Ага, зрозумів. Тобто я хочу всього спіктов. А, таким чином отримується. Оу. You came here to free him. Now do it. Cut me loose.
What's he going to do? We can utilize them. The earth is shattering. He is not refused. Set him free. What is your name? Senua. He is not free yet. I've been waiting for you. Do it. Do it now. It's here. Help me. His voice terrifies. She is coming. Can you feel her? She can feel it. Something from the other world is coming. It's here. Help Now! me. Do it! Get out! Run! Run! Don't wait to find out. What do we do? We were lucky. Come on. It all just stopped. Yeah, it's daybreak. She'll have to hide from the light now. But she will hunt us. Find our trail as soon as he can. You're not safe now. Let's go. Окей, дивний мужик. Ну добре. Я просто дехто не дякую великий Кетніп. Who are you? My name is Not Falkor. more. I come from a settlement nearby. I came here to seek help. He almost died, The Freyslaug had fallen to the Draugar. and to something I walked else. into a massacre, What was that? and they took me as well. But he was not like the Why were you others. bound to that pole? What were the Draga doing? I'm calling to the creature, drawing her forth with Her. thunder A and blood, creature called through death. and I was an offering. Toiga. But why? Why were they calling it? It killed them. Are we safe now? I seem to worship He her. seems too calm. What if she comes back? Her dark heart seems to speak to their own. I mean, all the old gods have left these lands, so We should leave as well. we find new ones where we can. This land is cursed, Senua. We will only find death. Не спішайся нікуди. Everyone is dying, and you know they will blame you. Everyone does. We do. What are you going to do? What can we do? Follow him. Зараз почекайте. Мені цікаво глядіть усе навокол. Капець як цікаво. Так. Нагадує старий фільм «13-й вікінг» з Бандерасом. Так. Трошечки є таке. Я його так і не доглядів, мені подається. Я десь полову його а може увесь доглядів? Не пам'ятаю. Так, ось там вёска засталася. А чалавека гэтага мы пакінулі вось каля ўвахода, то бок яшчэ раней. Там за мастком вось прыкладна ў тым напрамку. Што калі старыя благі не пакінулі зямлю, пастаіць у галаве. To my people, Неблагі варыянт. We can help you. if you come with me, I will offer you what help I can. But I have to warn you, the creature stalks my village. Ill Toiga. We can offer you refuge for a time, but not safety. You've seen her before. They have no To hope. my cost. To everyone's cost. She haunts this They land have lost from here to my everything. village in Red Hills. If we go with him, she will find us. We will find her. Maybe you can fight her, Senua. Няўжо Сянова перадумала і будзе змагацца не шукаць гэтага You're from галоўнага Orkneyar by your Адляра accent. тарабамі, а можа пойдзе па ўзету і латугу. As a slave. I have the slave master tied down there.
He brought me here. The master. Maybe he escaped. We don't know his name. Þorgestur? We do now. I didn't ask his name. Þorgestur of Borgarvirki. There. We need to go there. He knows. He knows. You know it? Can you tell me how to get there? Она ж и то, и другое. Why would you want to go there? I'll kill you. Worse. You need to go there, Senua. Don't doubt. Don't be a coward. He can help you. He will show you the way. You don't need that monster. What was the name? Thorgest. By the gods. What a terrible thing this is. The Draugar were always savage. This is worse than I ever thought possible. I believed that with time, we could claw back our land. He wished that. But he didn't believe it. He has no hope. This gets darker, bloodier with each day that passes. Look, that monster Thorgest is still there. Still alive. What are you going to do, Senua? You know what to do. We don't need him anymore. What do you want to do about him? Nothing. Leave I him. don't need him. You can tell me where I need to go. He cares about him. Well, if you leave him, he will die. Draugar. Or simply starvation. Don't doubt, Senua. If the Draugar took him, it would be no less than he deserves. Help me. She is weak. Don't feel pity. He doesn't deserve it. She cannot do it. Something about him. She saw it. Not just a monster. She saw it. A ray of light. Давайте перад тым просто таму што зараз нейкае рашэнне яна прыняла. Я зараз жадаю просто трошечкі даць ведаць вам, што адбывалася раней. Гэты чалавек, які прывязаны, і ён сын галоўнага гандляра рабамі, ну то бок там лідар гандляроў рабамі. Яны, этой гандляры рабамі, яны забілі яе каханага і ўсю вёску таксама, з якой Сенуа і прыйшла. Вось, яны праблема, ну, яе асноўная, але яна шукае галоўнага, яна жадае прыбіць іх вось гэтага лідара. Вось, ён апынуўся тут, ну, мы сустрэліся з ім, гісторыя другой часткі пачынаецца з таго, што яна падарожнічае і дала сабе схапіць у палон і падарожнічае з вось гэтым, яны едуць да вось гэтага лідара, але карабель разбіваецца і пасля крушэння карабля яна змагаецца з гэтым сынам і спрабавала даведацца ад яго, дзе знаходзіцца гэты лідар. Вось, так яна і даведалася, што ён сын, і ён абяцаў прывесці яе. Але ж зараз ён становіцца непатрэбны зусім. І яна можа як яго забіць, так і, ну, паглядзім, што робіць. He is evil. There is no choice. So stupid. She's not listening to us. Stupid. She is saving him. That monster. Our wound looks bad, Thorgestur. I don't want to talk to Well, if you accept my hospitality, I can have it treated. You will not make it far alone. I will come with you, but this changes nothing. Do not expect any gratitude from me or my father. How could I? You still haven't told me what she is. Iltoiga. So many questions. She's a giant. They awaken at sundown. Iltoiga. Time. A giant. A cursed land. But now she has help. Fargrimar knows this land. Many have tried to fight them, but all have failed. They're immortal. Maybe the gods can kill them, but there are no gods in these lands. The giants, they hide by day and hunt at night. You may think, well, at least there's some respite by day. But know this. The nights grow longer. Come winter, there is no day, just endless night. Soon the time of man will end. This place. What is this place? My settlement. In pain.
I led my people here, promised them a new life, Called this home. an escape from the madness and misery across the sea. For some time we were happy. Like us. We were happy. Until him. Then the volcano and the darkness came. The monster started enslaving people. Iltauga stalks my settlement when night falls. She tramples our crops and kills what little livestock we've left. We're starving. Why don't you leave? We tried. They failed. No matter how far we get by day, as night falls, he hunts us down. And there are children here. People too weak to run. We're trapped. Night on night, our numbers fall. He is asking you to help. No, he isn't. They need you. They are dead if they don't fight back. Я ось зараз ніяк не магу зразумець. Ён гаворыць пра Ялатугу. Я разумею, што гэта сусвет, ну, казак і гісторый і магчымых такіх істот, як Ялатуга, веліканшы, але ж яны гавораць, ну, ён гаворыць пра рэальную істоту. І калі вось гэты сын, ён мог бы палічыць, што о, блин, драугры, гэта зомбі, там вось гэта ўсё дрэннае. Але так ён можа аднасіцца і да людзей, якія, ну, літаральна ведуць сябе як вачвары, ну, пра племя канібалаў. Але ж вось веліканшу пабачыць і Латугу, гэта зусім іншая справа, я не зусім разумею. Бо бачыць рознае гэта сяное можа сама па сабе, таму што, ну, зразумела, мы бачым праз яе вочы. Gods, what a ruin. Так, яго вёскі кабзда. On the rocks, high, safe. Таму версія не. Iltauga can't reach them. You should have joined us when we offered you the chance. There is no honor in the path you've chosen. Say that again, old man, and I'll gut you like a fish. Thorgestur, have a look around you. Have a thought as to who your real enemy is. What does he mean? Who is the real enemy? The giants are the real enemy. No honor. He said there was no honor in the enslaver's path. Which path did he choose? This place has secrets. She needs to find out. She can see the thread that binds the world, can feel its hidden pulse, and knows when that pulse quickens. She feels it now, a tremor on her skin, a being taking shape. Something's coming. Пошли. Повстаєш. Йдемо далі. Все в порядку? What is it? Rising from beneath the earth. He knows. He can sense it too. Can you feel it? Can she? She can feel it. She brings the rage. Did you feel that? She's coming back. It's coming. Wait. Iltauga. Iltauga. She destroyed and she will destroy again. He knows. She's here. You need to run. Run! Run! She's here. Let's go. Get to the hills! Here. Get out of here. She can't do this. You can do this.
Поки що виглядає як який моцний землетрус. Screaming our name. She is hunting. Ну і може вплив вулкана. Careful, careful, Sonia. Keep going. Може не приписали якості великана до вулканічної активності? Далі вже накладається вже, як Сенуя це все бачить. Get out! Move! Why does she not move? You can't. She's frozen. Stupid. What are you doing? Look at her. Tiger. Fear. Can you feel it? She is reaching. Reaching for something. She wants him. Quick! Save him! Quick! She was brave. She's stupid. She can see into you. Is she a monster? Are you a monster, son? Yes, she's She is like us. She is suffering like you. We can see her. She knows you. He is helping us. You saved him, remember? Yes, he's saving me now. Stop thinking. Stop thinking. Hide! Run! She will not spare you again. Go! She's coming back. Да, знову твар Сенуї, вельми подобно на тое. There are some wills so strong they dream a new world. A hell of their own creation. And they will not sit lonely in that nightmare. If you wake the dreamer, does the nightmare die? Was a monster. You're not safe yet. Where are we? Make him explain. What is happening? Iltoiga. Who is she? So when the volcano erupted, it tore open the wall between this world and Now this world Jotunheim. suffers too. The giants came flooding from the east, killing and eating More whomever of they them, could lay their terrifying hands on. giants. Now some of us, we hide. You have to fight, not Make hide. defenses, struggle on. And some of us use others to stem the tides. Others? What do you mean? Shall I tell her, Thorgistur? Tell me. Shall I tell her what your father's been doing? What else is there to do, Fargrimr? We found a way to keep our people He safe. is part of it too. He Your believes. people are dying. There is no other way. Tell us. What are they doing? The Gode of Borgarvirki is using slaves. Slaves from your lands. Sacrifices. Sacrifice. He's offering them to the giants so that his people will be left. He takes innocent people. Evil. This stops now. Is a monster. You can't stand alone against us. You have no chance. He does not see, but he can see. His darkness is evil. We can show him. He's a monster. There is another way. There is always another way. Teuga has you marked now. If you try to leave the Red Hills, he will hunt and kill you. No. Then I will kill her first. She can't be killed. It's impossible. I have killed a god, Fargrimr. Nothing is impossible. No, there is no way. He is right. We cannot kill the giant. The gods cannot be killed. You can't. You deserve this.
Why did you come here, Senua? To stop the slavers, You thought you were helping them. and now you are stranded. Stay. You can't stop them. You can't kill the giant. You can't stop them. I will. I will kill the giant. Я зараз припыню. Наконт разважання на тэму таго, што рэальна, што не. Я не ўпэўнены, я не думаю, што гэтыя людзі зусім прыдуманы поўнасцю Сенуяй. Я лічу, што яны некаторыя толькі фразы для іх, і яны не, ну, я думаю, што вось бачылі той момант, калі ён бараніў гэтым кап'ём Сеную ад вот гэтай, як яна, Троуга, вылетела з галавы, веліканшы, карацей. Там ён хадзіў добра, у яго ніякай праблемы з нагой не было. Я думаю, што тая сцэна, дзе яна змагаецца з веліканшай, вось гэта канкрэтна, вось яе не існавала. Я думаю, што вось канкрэтна яна не існуе. Я думаю, што Сенуя дадае сабе вобразы, якія будуць, ну, пашыраць, скажем так, падзеі. То бок, гэта людзі рэальныя, яны рэальна змагаюцца з веліканам, як яны думаюць. То бок адно племя прывносіць ахвяры, ловіць людзей і там становіцца яшчэ багацей і больш моцнымі, а другое племя, ну, яго, ну, страдае таго, што яго пакрыху знішчае вулканічная актыўнасць тут мясцовая. І вось Сенуя проста дадае на гэта свае вобразы яшчэ ўяўлення аб веліканах і іншых падзеях. Але гэта толькі меркаванне. Я магу не мець рацыі, бо мне ўсё яшчэ падаецца, што сусвет поўнасцю, ён рэальны, ну, то бок, рэальны сусвет. Мы проста бачым гэта праз прызму Сенуі і нейкім чынам гэтыя падзеі могуць быць. Але вось гэты момант, калі ён, ну, па тыпу закрываў іх перад уваходам у пячору, ён літаральна, ён спакойна, ну, стаяў у крэпкай стойцы. У яго не было ніякай праблемы з нагой. Як толькі яны падняліся, яму зноў стала складана хадзіць. Я думаю, гэты момант быў літаральна проста ў галаве Сенуі. Можа, нейкая падзея адбылася, але яна схавала гэта ад сябе. Ну, і дадала туды веліканшу са сваім тварам. You can't kill the giant. They told you so. You have seen it. You failed again. So sure, with so little reason to be sure. I will find a way. No, there is no way. I will always be here to remind you to know your place. To stop you getting ideas into your head. Цікаво, як шмат з вода майго на твічы заблочыцца за музыкі капірайтаўскай. Бо я зараз не ў рэжыме стрымера. Музыка, якая ёсць. Ёсць верагоднасць, што паблочыць нахрен большасць стрыма. Я такім чынам вызначу, ці магу я гэта ўвогуле на YouTube заліваць. Паглядзім. Гэта назад? Мне падаецца, ці не? Так, это назад падаецца.
It is not so easy to banish me, child. You can't beat me down anymore. Так, 3 шляхи ёсць. Улева, прямо і вправо. Левы там нешта чырвонае бачна. My path is the only path. Окей. Могу просто проігнараваць яго. You can't hurt me. You will submit to me. Ага, і там. I won't let you stop me. You will never find your way through this nightmare. You're always blinded by your madness, your curse. Ау. Ды, холера. You will never save them. You can't even save yourself. Ты могу я без концентрации их забивать? Выглядит, что нет. Gods cannot be destroyed. The only path is to seek their favor. Так. Ну, шукаємо шлях. Agony sets us free. Один. Давайте проверим остальные. Угу. Тут так само можна провести. Ага, і ось тільки третій заблоковано. You will never be free, never safe, unless you heed my word. You can't hurt me. I carry the light. Light fades, Senua. Light can be killed. Оу. The darkness is all that persists. Your only constant. There is no way out. There is always a way. No. You will see. There will be a blow you can't recover from. An abyss you can't crawl out of. A nightmare you can't wake from. And I will be waiting. You must do as I say, or you will anger God. The gods must be placated.
Гэта можа трошки цудзіўся тым, што ўвогуле адбываецца. Сенуя літаральна была ў размове з гэтым самым са сваім новым сябрам і сынам гандляра рабамі. І адразу пасля гэтага яна апынулася ў сваім мінулым. Гэта яе ўспаміны. Яна змагаецца з вобразамі тых, хто прыйшоў у яе вёску, і таксама з голасам свайго таты, які говорыць, што ў яе не атрымаецца перамагчы веліканшу. Таму што іх немагчыма перамагчы. Маем яшчэ альтэрнатыўныя шляхі. Так, адтуль я прыйшоў. Куды мы не ідзем? Мы не ідзем туды, куды жадае наш тата. Можа, гэта і варыянт, але я туды не пайду. Таксама. It's time to give up, child. Leave this land. No. What you did to me, I see it here. They are cowed like I was. Lost like I was. Believing what they're told. Sacrifices. Spilling blood for a lie. I speak the truth. О, але ж гэта літаральна нагадвае месца, дзе спалілі яе маці. We must cleanse our sins with sacrifice. It is the way of the gods. Your mother sinned and was sacrificed. And the people prospered. Until you came back, bringing sin with you. The gods cannot be killed. All we can do is placate them. Slake their thirst with blood and fire. I see through your darkness now. I see through your lies. And I will show them how to see as I do. I will not appease your gods. I will destroy them. Lies, son. Your father's lies. Remember, he tried to hold you down in the darkness. The darkness. Told you there was no way out. That the gods ruled you. But you fought back. You were strong. Maybe you can fight back now. She can fight back. She can. Maybe there is a way to pull through. There is always a way to pull through the darkness. Darkness. To kill the giant. She will find a way. She is strong. You are powerful. She is stronger than this. You can kill their gods. She knows the truth. She sees it now. Tell him. You are wrong, Fagrimer. The giants, they can be killed. There is a way. Well, I'm not sure I believe that. But I think if anyone can find a way, it's you. He knows we are special. Before, when I rescued you, He you understands said you were waiting for me. He felt us coming. But I'd never met you. How can he see inside Well, I you? knew someone would come. Somebody different. You are different. Somebody with the ability to look at the world and see what might be. You are special. Not what is.
She's not special. And that is you. She's just like the others. No, she I've is seen you special. listening to the voices that we cannot hear. To the Verdir and Gandir. Voices. How does he know about us? You have the ability to see behind the veil. You are a Sedkona, a seer, whether you know it yet or not. A seer. What is this he speaks of? Do you know, Senua? Do you know this is you? Iltoiga. Where does she go when the sun is up? She brings suffering to everyone. A monster. She hides down there, Hiding. under the Waiting. cover of the cliff. She's there most days, just staying close, These people live in waiting fear. for us to slip. Constant fear. They are waiting But to you cannot die. approach her down there in the shadows. You don't stand a chance. And she won't come out until it's night. You have to do something. This is why you have been called here, Senua. They shouldn't live in fear. He knows. Listen to him. Have you heard of the Hidden Folk? Hidden folk. The hidden folk. Yeah, Have you heard of them? they're secret people, powerful, aloof. Once they were gods or something like, but now they hide themselves in the earth. Even the giants steer clear. The giants fear them. If the giants fear them, they must hold the key to their They fate. hold the secret. Will they help us? Well, they have no love for man. And whatever ties we have are weaved from heartbreak and despair. Although I did consume their bitter bread He has found them. just once. So it is And not they did grant impossible. me what I sought. If he can find them, you can find But them. they will test you. We have been They tested might before. even try to kill you. But if you win their favor, We might die. they might give you what you seek. Where can I find them? They will give us what we seek. There's a rock close to here where they are said to live. Its entrance is hidden. You might find it. She will find it. They want you to, you will. I will find it. We might die down there. No, We could die trying to find them. they will give us what we seek. They are dangerous. But they will help us. We will make them. Make them. They know things. They can see things. They can hear things. They are the ones that pulled us here. They are the feeling that brought us here. They will save everyone. Я from 10 на death. этом. Блін, яны They просто will не сканчаюць show you how to гаварыць. end. Так, глядзячы на час, я бы ўжо скончываў. Мы працягнем на, ну, можа, я не ўпэўнены, што на гэтым тыдню, але хутчэй за ўсё на наступным тыдню. Плюс я яшчэ згадаў адну рэч, якую я зусім забыўся. У нас жа выйшаў пераклад тут на Darkest Dungeon, а я яго так і не спрабаваў, мне часу не было яго нават усталяваць, ну, у сэнсе пераклад. Не разбіраўся яшчэ пагляджу. Вось, таму, можа, я нешта замяню на гэтым тыдню на Darkest Dungeon, альбо паглядзім, можа, на наступным тыдню ўсё ж такі будзе, можа, у панядзелак. Паглядзім, яшчэ не ўпэўнены, як будзе час. А на гэтым я буду пакрыху скончваць, давайте паглядзім, хто у нас чым займаецца зараз. Перадам вас далей, бо працяг будзе цікава паглядзець, што далей, але ж не было плана скончыць гульню за адзін заход. Так, ось чым займаецца. Богема. Так, драгаўторак сёння. Дакладна. Да Богемы забежым сёння. Лепус яшчэ пачаў стрыміць No One Lives Forever 2. Калі вам цікава, наведайце Лепуса. А я вас накірую да Богемы. Вось. І пабачымся тады заўтра, як звычайна. Добрага вам вечара.